Як Лукашенко прыніжае міністра, чым цяпер хваліцца Роман Пратасевіч, а таксама цікавыя сакрэты суддзі, якая саджала на суткі Сергея Тихановскага. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пасля сваёй паездкі на Магілёўшчыну, якая адбылася ў аўторак, Лукашенко падобна адпачывае і другі дзень сядзіць ціха, але ж працягваюць з'яўляцца ўсё новыя відэа яго прыгодаў у Касцюковічах. Цяпер на БТ паказалі, як Лукашенко муштуе нядаўна прызначанага міністра сельскай гаспадаркі Сергея Барташа і прымушае чыноўніка проста рукамі капаць зямлю. А где министр? Здесь. Ну ищи зерно. Или ты уже забыл как-то? Что же я забыл? Глубина какая у тебя? Здесь Ты помнишь, как? Здесь будет до 4 сантиметров. Ну, 4-5, даже тут на легких почвах и 6 вырастет. Ну, нормально. Нормально расклад. Идеально. Расклад. Ну, нормально здесь. Все хорошо. Такая стараннасць міністра не дзіўная. Памятаючы, што яго папярэднік цяпер сядзіць у СІЗА КДБ, то можна пакапаць і рукамі. Гэта, канешне, жарт, але ж з доляй праўды, бо былы міністр сельскай гаспадаркі Брыло цяпер сапраўды знаходзіцца за кратамі. Ён праходзіць па карупцыйнай справе завода бабушкіна Крынка. Вяртаючыся да Лукашэнкі і прыніжанага міністра, то пасля калупання ў зямлі яны хуценька сышліся на адным. Зноў не пашанцавала з народам, бо, маўляў, тэхніка ў Беларусі добрая, але ж сачыць за ёй людзі не хочуць. Хорошая сеялка. И самое главное... Я вижу, что хорошая. У нас очень хорошая сеялка, но у нас нет еще ответственности людей за технику. Это же вроде не свое, колхозное пока. Частника, больше, чем он живет, он будет работать. А у нас пока этого нет. Суддзя, якая пасадзіла Сергея Тихановскага, захацела працаваць у КДБ. Журналісты выдання «Флагшток» заўважылі ў нядаўна злітай базе даносаў зварот гомельскай суддзі Алены Шайн, якая неаднаразова выносіла прысуды па палітычных справах. Менавіта яна яшчэ ў студзені 2020 года судзіла Сергея Тихановскага за ўдзел у мітынгу супраць інтэграцыі з Расіяй і дала блогеру 15 сутак арышту. Цяпер стала вядома, што ў верасні таго ж 2020 года Алена Шайн прасілася на працу ў КДБ. У базе даносаў ёсць вельмі цікавы ліст за яе аўтарствам. Яна піша, што з 2009 па 15 год яна ўжо праходзіла службу ў органах дзяржаўнай бяспекі, але пасля была звольненая ў запас, бо Лукашенко прызначыў яе суддзёй. Дарэчы, гэты факт сам па сабе шмат чаго кажа пра беларускае правасуддзе. Затым, як бачым, Шайн захацела вярнуцца назад у спецслужбы, але ж яе ўжо не ўзялі, бо прызналі гэта немэтазгодным. У выніку замест КДБ суддзя пайшла ў дэкрэт, а затым у суд ужо не вярнулася. У канцы 22 года яна згадваецца як вядучы спецыяліст аператыўнага аддзялення штаба міліцыі гомельскага аблвыканкама і член первічнай арганізацыі Беларускага саюза жанчын. Незвычайных аферыстаў затрымалі на Магілёўшчыне. 36-гадовы мужчына разам са сваімі знаёмымі і сваякамі знайшоў дзіўны спосаб зарабіць грошай. Схема там была такая. Людзі заключалі дамовы добраахвотнага страхавання ад няшчасных выпадкаў, пасля чаго самі сябе калечылі. Яны калолі абязбольвальнае і наўмысна ламалі сабе пальцы рук і ног, а затым атрымоўвалі страхавыя выплаты, нібыта за траўмаванне ў побыце. Гучыць дзікавата, але ж грошы атрымліваліся неблагія. За 2 гады аферысты такім чынам атрымалі больш за 550 000 рублёў. Грошы пасля трацілі на будаўніцтва, куплю жылля, машын, а таксама давалі знаёмым у доўг пад працэнты. Скончылася ўсё гэта, праўда, таксама жорстка. Губазік разам з амапаўцамі затрымаў 9 чалавек. Цяпер на іх завялі справу за махлярства і ўсім пагражае ад 3 да 10 гадоў калоніі. Роман Пратасевіч змяніў спецыяльнасць. Былы рэдактар канала «Нехта», памілаваны Лукашэнкам, цяпер пахваліўся ў садсетках свежай корачкай. Аказалася, што Роман адвучыўся на зваршчыка 3-го разраду. Гэтая спецыяльнасць, дарэчы, добра аплачваецца. У вакансіях зваршчыкам прапануюць ад 1500 і амаль да 3000 рублёў, так што з голаду Роман дакладна не памрэ. Але цікава тут іншае. Аперацыя з пасадкай самалёта і захопам Пратасевіча ў выніку прынесла лукашэнкаўцам нашмат больш праблем, чым карысці.
Для беларускіх самалётаў закрылі неба ўсе заходнія краіны, ад чаго Белавіа панесла грандыёзныя страты. А што рабіць самім Пратасевічам, улады так і не прыдумалі. Пасля шэрагу пакаяльных інтэрв'ю яго спрабавалі зрабіць і блогерам, і псеўдаправаабаронцам, але аказалася, што ўсё гэта нікому не цікава. У выніку жыццё хлопца павярнулася нечакана. Раман, які пару гадоў таму расказваў Дудзю пра поспех нехты і лічыўся ледзь не сімвалам кусачых антыўладных блогераў, цяпер адвешвае кампліменты Лукашэнку, захапляецца картамі Таро і хваліцца пасведчаннем зваршчыка. У Мінску байцовыя сабакі ледзь не загрызлі хлопца-інваліда. Адбылося ўсё проста пасярод дня на аўтобусным прыпынку. Гаспадар, які выгульваў двух сабак без наморднікаў, не змог утрымаць іх на павадку, і жывёлы кінуліся на выпадковага маладога хлопца і проста пачалі яго рваць. Людзі, якія стаялі на прыпынку, бачылі, што адбываецца, але баяліся падысці да сабак. Гаспадар спрабаваў спыніць сваіх крыважэрных гадаванцаў, але яны не слухаліся. У выніку пацярпелага хлопца выратавалі двое работнікаў смеццявоза, што праязджаў міма. Мужчыны кінуліся на дапамогу і змаглі адцягнуць сабак, а пасля аказалі і першую дапамогу параненаму. Пакусанага хлопца забрала хуткая, цяпер ён знаходзіцца ў бальніцы, а з гаспадаром агрэсіўных сабак цяпер будзе разбірацца міліцыя. Яго чакае штраф альбо арышт. Парадоксы беларускай міліцыі. Днямі губазік уламіўся да Віцебчука, які паскардзіўся на кепскія дарогі і прымусіў яго выбачацца на відэа. А сёння міліцыя сама запусціла гарачую лінію, куды можна званіць і скардзіцца на дэфекты дарожнага пакрыцця. Праўда, тлумачыцца такі парадокс вельмі проста. Яшчэ ў сакавіку Лукашенка загадаў чыноўнікам да 9 мая адрамантаваць усе беларускія дарогі. Дэдлайн, як бачым, усё бліжэй, вось яны і спяшаюцца. Праўда, жорсткая каманда Лукашэнкі была адрасаваная не міліцыі, а шматпакутнаму прэм'еру Галоўчанку і яго намеснікам. Але ж апошнім часам у Беларусі ніякая справа не абыходзіцца без удзелу сілавікоў. У вас март, апрель и к 9 мая все дороги должны быть восстановлены. Это и задача правительства. Передайте лично премьер-министру, пусть начинает заниматься вместе с вице-премьером. Былая сяброўка Лукашэнкі працягвае сваю бліскучую кар'еру. Гаворка пра тэнісістку Арыну Сабаленку. Цяпер яна выйшла ў паўфінал турніра ў Мадрыдзе без асаблівых праблем, прайшоўшы суперніц з Амерыкі і Расіі. Нагадаем, што яшчэ пару гадоў таму Сабаленка была адной з улюбёных спартсменак Лукашэнкі. Ён і піў гарэлку за яе перамогі і запрашаў святкаваць Новы год. Але ж пасля Сабаленка перабралася на пастаяннае жыхарства ў ЗША, а затым і ўвогуле публічна адхрысцілася ад Лукашэнкі. Праўда, падобна, што ў выніку ніхто не сумуе. Сабаленка зарабляе мільёны даляраў і жыве ў Маямі, а Лукашенка за адсутнасцю вакол сябе нейкіх яркіх жанчын прыняўся ствараць іх сам і запусціў у космас сцюардэсу Белавіа Марыну Васілеўскую. У Варшаве адбыўся напад на беларуску. Падвыпіўшая пара палякаў пачула рускую мову і прапанавала маладой жанчыне вяртацца ва ўкраіну. Пасля жанчыне яшчэ і плюнулі ў твар. Справа дайшла да бойкі, праўда, пацярпелай аказалася не ўкраінка, а 22гадовая беларуска, якая апошнія 6 гадоў жыве ў Польшчы. Далей ужо будуць разбірацца паліцэйскія, бо беларуска зняла пабоі і напісала заяву. Вядома, што па справе пачалі расследаванне аб публічнай абразе або парушэнні недатыкальнасці па нацыянальнай прыкмеце. За гэта у Польшчы пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Гнюс напаў на Беларусь. Як расцяплела, у Брэсце пачалася надзвычайная актыўнасць дробнай машкары. Насякомыя пралазяць нават скрозь ахоўныя сеткі, а пасля кусаюць і людзей, і жывёлаў. На шчасце, хвароб яны не пераносяць і па вялікім рахунку чалавеку нашкодзіць не могуць, калі ў вас няма якой алергіі. Але ж і укусы і проста раенне дробнага гнюсу штука ў прынцыпе вельмі непрыемная. Прычым вучоныя папярэджваюць, што гэта яшчэ кветачкі. Калі захаваецца цёплае надвор'е, то ў другой палове мая чакаецца яшчэ больш масавы вылет мошак. Смех скрозь слёзы альбо бязлітаснае беларускае кіно. Нядаўна ў Беларусі вырашылі зняць чарговы блокбастер. Гэтым разам пра гераізм сілавікоў падчас пратэстаў 2020 года. Цяпер жа чыноўніца з Міністэрства культуры выпадкова расказала, колькі атрымала сцэнароў на гэтую тэму. Правільны адказ – ніколькі. Праўда, чыноўніца не губляе надзей, што можа хтосьці захоча зашкварыцца і сцэнар ёй усё ж дашлюць.
Дзяўчына расказала міліцыі, што стала ахвярай згвалтавання, а ў выніку асудзілі яе саму. Цікавую гісторыю заўважыў партал «Зеркало». Маладая мінчанка пазваніла сілавікам і паскардзілася, што яе згвалтавалі ў навагоднюю ноч. Указала і вінаватага. Гэта быў яе знаёмы хлопец. Пачалося разбіральніцтва, якое скончылася зусім не так, як чакала дзяўчына. У выніку яна прызналася, што агаварыла знаёмага, бо прыраўнавала яго і вырашыла такім чынам адпомсціць. У выніку сілавікі ўсё ж завялі крымінальную справу, але ж на саму дзяўчыну за ілжывы данос. Цяпер яе судзілі і вырак 1,5 года хатняй хіміі, плюс канфіскацыя мабільніка, з якога яна тэлефанавала сілавікам. На пікнік на браневіку. Жыхар Бабруйска купіў браневік-амфібію і цяпер катае на ім сваю сям'ю. Браневік 84-го года выпуску амаль 30 гадоў прастаяў у гаражы Міністэрства надзвычайных сітуацый, пасля чаго быў выстаўлены на продаж. Колькі заплаціў новы гаспадар, невядома, але ж прабег у незвычайнай машыны быў мінімальны, усяго 300 кіламетраў. Лічы новы транспарт, прычым і для дарогі, і для вады. Гэта браніраваная разведвальна-дазорная машына, якая абароненая ад радыёхімічных пагрозаў, а таксама яна можа плаваць не горш за сапраўдны катар. Праўда, каб спакойна яе вадзіць, гаспадару прыйшлося здаць на правы трактарыста. Не абышлося і без пэўных мадыфікацый. Напрыклад, прыйшлося самастойна выпіліць бакавыя дзверы, бо раней уваход быў толькі праз люкі зверху. Але цяпер бабруйчанін выкарыстоўвае браневік як аўто для выходных дзён. Напрыклад, возіць на ім сям'ю купацца на возера. Сёння ўначы жыхары Гомельшчыны сталі сведкамі нябеснай анамаліі. Над вобласцю заўважылі невядомы аб'ект з дзіўным свячэннем. Праўда, аказалася, што гэта быў метэор, то бок дробнае нябеснае цела, якое згарэла ў атмасферы, пакінуўшы пасля сябе хіба толькі шэраг відосаў у тэлефонах выпадковых сведкаў. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.